41.
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Почуй, Panie, голос мой, коли я кличу Тебе. Ты моя допомога, не откидай меня, и не покинь меня, Боже мой Збавца. Это антифона сегодня на сегодняшнюю 11-ю звучальную неделю, яка вводить нас в эту таємницю зустрічі з Богом, где мы просим, как Бог почул наш голос. То є, что не только мы устно не вызнаем, что кируем до Бога про слово, так само то є, что кричит наше серце, то, что им народжается, что серце, якое звертается до Бога, как Он стал нашей допомогой, как Он был завжди Бога с нами. Это так есть, правда, бо Бог ніколи нас не кидає, але хочу это открывать нестомно, наново, отчувать, что это Божья присутность. Каждая Евхаристия дает нам такую возможность наполниться Божьей лаской, как это Божье володарство, про якое мы сегодня почуем в Евангелии, узрастало у нас, а праз это поширалось так само во всем свете. Как в этом день жить в святых таємницях, stanie w prawdzie przed Bogiem i prosimy Go za wszystkie nasze grzechy i prawiny. Spowiadamy się. Bogu Всемогутному i wam, braty i siostry, kto zgrzeszył je wielmi, duмкою, słowem, uczynkiem i zaniedbaniem. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Всемогутный, odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
дар життя вічного, та свята пам'ять Альфреда у 30-й день своєї смерті. Молимся. Всемогутный Боже, наша моц и надея, мы слабые люди, без Тебе ничего не можем. Выслухай наши молитвы, да поможи нам Твоей лаской, как наши воли и наши учинки были сгодными с Твоими заповедями. Распада наша Иисуса Христа, Твоего Сына, и с Тобою живи и владавить вредности Духа Святого, Бог празднующий веки вечные. Читання книги пророка Єзекіеля. Так каже пан Бог: «Возьму я з вершини високого кедру і посаджу. З верхних ягонных подламаю порасток и посаджу на высокой и вознеслой горы. На высокой горы Израиля посажу его. И пустить галё, и принесе плен, и стане величным кедром, и будут жить под им усялякие птушки. Усялякое птаство будет гнездиться у тени галя его. И доведаются усе древы полевые, что я, пан, понижаю высокое древо, а низкое древо узвышаю. Зеленое древо высушиваю, а сухое древо примушаю квітнеть. Я, пан, сказал и так зроблю. Это Слово Божие». Дякуємо Пану Богу. Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтянов. Брати, маючи упевненість у кожній хвилині, ведаем, що коли присутнічаємо у тілі, ми далеко від Пана, бо поступаємо ми поводле віри, а не для бачення. Однак, маючи упевненість, ми більш хочемо покинути тіло і поселитися у Пану. Тому стараємося подобатися Йому, ті, то будучи з ним, ті, то далеко від Його.
бо ўсе мы павінны з'явіцца перад тронам Хрыста, каб кожны атрымаў згодна з тым, што ён рабіў, жывучы ў целе, добрае ці благое. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілюя, алілюя, алілюя. Зірні Слова Боже, стійбить Христос. Кожний, хто знайде його, буде жити вічно. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia wedle Marka. У той час Jezus сказал народу: «Володарство Божие ніби чоловік, що кидає зерня у землю, і спить, і встає ночью і днем, а як зерня узыходить і расте, і он не ведає. Бо земля приносить плон сама по собі, спочатку зеленину, потім колос, потім повне зерня у колосі. Коли ж соспіє плод, одразу посилає сіль, тому що настало жниво. І сказав: з чим порівнаємо володарство Боже? Ті, у якої приповісті виявим його, яно як гарчичне зерня. Коли його сіють у землю, яно найменше з усього насіння на землі. Коли ж посіяне взходить і становиться більшим за усялякую зеленину, і пускає великое галлё, так что под тенем его не могут ховаться птушки небесные. У многих таких приповестях проповедуем слово, кольки яны могли слухать, и без приповестей не казав им, а своим учням Савнасам тлумачил усё. Это слово Пана. Największe z усяго насіння становиться більшим за всілякою зеленину. Милана Христе, брати і сестри, сьогоднішнє слово, яке ми чуємо, 11 звичайний тиждень, запрошує нам задуматися над діянням Божої ласки, в цьому будуванні Божого володарства. I każdy z nas na pewno nieraz czuje i rozumie, że Bóg daje swoją łaskę, że to nadziejnicze. Ale zawsze wznika pytanie, a jak to ja mają baczyć, a czuć w swoim konkretnym życiu? Bo teoretyczne, no się to rozumieją. Ale co trzeba, jak ja umiał tak zauważyć to w konkretno u mojej codzienności. Zrozumiałe, że to pierwsze, a czym się nie Ewangelia tak podkreśla, że dziejnie Bożej łaski to tajemnica. A kiedy tajemnica, to zrozumiano, że my do końca, że to poznać je tu na ziemi nie możemy. Jednak jest pełne umowy, pełne, скажем, sposoby rozpoznawania, odkrywania, które nam się cząstkowo tego, jak ta Boża łaska dziejnicze, jak ona przejawia się. Chociaż, tak jak święty Mark pisze w Ewangelii,
Ці śpisz i ustaje nocą i dniem, i śpić ustaje nocą i dniem, a jak ziernie uzachodzić i rastie, i on nie wie, jak pogość. Tajemnica, jaka zachowaється do końca. Jednak dzisiejsze Ewangelie, думаю, w jakimś sensie i Słowo Boże dopomagają nam już takim pełnym rozpoznawaniem od tego, co by to znaczyć, jak my możemy tę prawdę rozpoznać. Pierwsze, że to ziemia ma być posiejna. Że ta Boża łaska ma być posiejna u serca człowieka, u naszym życiu. I tu potrzebna nasza wola, potrzebne nasze żadanie przyjęcia tej Bożej łaski. Wiem, że Bóg nigdy nie dzienniczy na siłę. No nawet nie zwalnia nas na siłę, tylko proponuje nam zwolnienie, że my ją możemy przyjąć. I dla tego niczego od nas jakby nie potrzebuje zapłaty pełnej, po prostu przyjęcia to takim, jakim to Boże wolodarstwo, Boża łaska jest. I pierwsze właśnie, co chcę zwrócić uwagę, to jest, że ono ma być pasiejne, bo kiedy ziemia nie ukinie u gleby, to ono zostanie i ono nie prorastie. Как она проросла, потрібна витичина, наша згода. Так як ми сьогодні чуємо, коли ж посіяна у заходить, і або гарчить насіння, коли його сіють, коли його сіють, вельми конкретний учин постава серця. І тут ми можемо говорити так само про це посіяна, але у контексті іншої приповісті Ісуса Христа, який Він говорить про глибу нашого серця. I думаю, rozpoznawanie, odkrycie tej dzielnie Bożej łaski zależy tak samo od tego aktu, byśmy mogli przyjąć żadanie odkrytości na Boga, ale tak samo od potrzeby naszego serca. Bo tak jak u przypowieści Jezus mówi, że to jest różne przyczyny, czemu pasiejne Boże Słowa, pasiejna Boża łaska już nie przynosi tej plony, że to Boże wolodarstwo nie wzrastaje u nas. Raz różne zielskie, które rastie, które zagłuszają raz glebę kamienistą, raz twardość naszego serca, nieprzyjęcie, raz kłopoty, raz jeszcze inne sprawy, gdzie my nie pozwalamy jakby tej Bożej łaski prorastać, albo przynosić w tej plon, jaki jest zauważalny. Ale u tym duchu wynika jeszcze taki drugi moment, związany myślę, że to ziernie, ono wielmi maleńkie. Wielmi rzadko bywa tak, że, скажем tak, odbywa się coś takiego spektakularnego, można сказать, no takie jak fajerwerk, że wszyscy od razu zobaczyć, zauważać i widzieć konkretnie. Najczęściej Boża łaska dzienniczy w naszym życiu krok po kroku, poczynając od małego ziernia. Od takiego, które po prostu nawet niezauważalne. I jak my jeszcze nie mieli te harczyczne ziemnie, jak maleńkie iголkę my możemy ujawić, to jak kończyk tej iголки, wielmi maleńki, to trzeba tak położyć na dłoń, kiedy nie przyglądać, to można byłoby nie zauważyć, a z daleka na pewno nie. I powiedzcie, że to Boża łaska wielmi często w naszym życiu проявляє себе ось як таке маленьке зерня. Покрыsie, трошки тільки. І треба завжди якось поставити так само серця і нашої певної уважливості, щоб зауважити. Czasami nam zdaється і хочеться, якось, to було таке надзвичайне, як одразу. Як уже, коли маю бути святим, то, Пане Боже, зроби мені ось одразу. Як ось одразу, як мені вже і спокусу не було, як мені до граху не тянуло, і як нічого ось не було, і як я просто був ось, як анёлок. I jak od razu. Pan Bóg nam говорить, конечно, ty nie to, że możesz, ale powinien być świętym. Ale droga do świętości nie idzie przez konkretne kroki. Никакая здається нам уже терпливостью в этом силе. Дочекаться до того плану. Але поглядите, коли кожного дня, починаючи od сьогодні, не завтра, а od сьогодні, коли ми щось почнемо робити так регулярно, то nawet коли це буде coś wielmi drobne, niewielkie, to z tego czasu, kiedy my się poglądamy nazad, to zobaczymy, jak to przynosić plon. Może u ten dzisiejszy dzień, ono tak jakby niezauważalne i niczego nie zmieniło się. Ale tak naprawdę
у простору вось гэтага часу. Я упэўнены, што кожны з нас можа заўважыць, як змяняе гэта маё жыццё. І думаю, тыя, хто імкнецца да вось такой працы духоўнай, да фармацыі уласнага сэрца, того, каб гэта Божае валадарства ўзрастала на працягу апошняй поўсці часу і так паглядзець вось так назад на того, што там у маім жыцці адбылася, то я ўпэўнены, што заўважыць вось вельмі ўжо канкрэтныя плёны, што того, чаго не было калісьці, яно паявілася і станецца ўжо вельмі канкрэтным, фундаментальным. Тое, з чым я не спраўляўся, так naprawdę albo ўжо выкаранілася, альбо мне гэта даецца ўжо нашмат лягчэй, чым там, не знаю, паўгода назад. І так далей, і так далей. Гэта паглядзіце, што Бог дае нам вось гэту ласку не як пэўную канчатковую рэчаіснасць, але засявае як зерне. Вось гэта такі вобраз, паказвае, што ён павінен прайсці вось гэты працэс узрастання і перамены нас. Бо Бог запрашае нас да супрацоўніцтва. Не гледзячы на тое, што вось мы не ведаем, як яно расце, бо яно само расце. Божая ласка дзейнічае само па сабе. У тым сэнсе, што мы яго не можам кантраляваць, але супрацоўніцтва ў тым, што мы згаджаемся на гэту дзейнасць, што мы адкрываем ўласнае сэрца, што мы говорим, Пане Боже, я гатовы, каб Ты ў маім жыцці дзейнічаў, каб Ты займаў тое важнае, найважнейшае першае месца. Вось у гэтым супрацоўніцтва, што я дазваляю Богу дзейнічаць, што я не закрываюся, не говорю Богу не. І таму гэта вельмі, думаю, такі важны працэс такого адкрытасці нашай. І тое, на што яшчэ хочацца сёння звярнуць увагу, калі мы говорим пра дзеянне Божай ласкі і ўзрастанне гэтага Божага валадарства, то гэта другое чытанне сённяшняе з послання святого Павла да Коринтянам, дзе ён гаворыць пра веру і кажа так, што мы паступаем паводле веры, а не дзеля бачання. Мы поступаем паводле веры. Вера – гэта тое, што чаго мы не бачым. У што нам трэба верыць. Бо калі мы штосьці бачым канкрэтнае, то нам у гэта ўжо верыць не трэба. Мы гэта ўжо ведаем. Гэта ўжо нашыя веды, такі канкрэтны досвед пэўны. Але мы верым у тое, што яшчэ для нас як бы закрыта, што для нас яшчэ з'яўляецца, ну вось не бачаннем, не дасвядчэннем, але мы ў гэта верым. Мы ў гэта перакананыя. І з Божай ласкай патрэбна менавіта штосьці вось у гэтым. У Евангеліі ёсць такія моманты, дзе Езус патрабаваў вось гэтай веры, калі яшчэ не было канкрэтнага плёну. І так naprawdę у нашым жыцці мае адбывацца тое самае, што мы верым і мы ўжо дзякуем Пану Богу тады, калі мы яшчэ не видим результата, кажем, да? То есть нема яшчэ. Мы помолились, и в этой молитве мы так naprawdę дзякуем Пану Богу за тое, што Ён здзяйсняе свою ласку. І гэта менавіта вось праз гэта, калі мы верым у тое, што не бачым, і не чакаем, што вось мы тут і цяпер вось пабачым, як бы не патрабуем Пана Бога, але ўжо дзякуем Яму, ўжо у нашым жыцці ёсць вось гэты такі цалкавіты давер да Яго. І гэта, думаю, пастава сэрца вельмі патрэбна і важна, зноў жа, калі мы хочам заўважаць пазней, і вось як гэта Божая ласка ўзрастае ў нас, як гэта Божае валадарства прыносіць плён, так што іншыя могуць знайсці у гэтым Божым валадарстве, якое ў мне ёсць, так naprawdę знайсці прытулак, знайсці тое месца, сагрэцца, альбо наадварот, схавацца перад якоюсь складанасцю, у цені, як штосьці, што можа быць такім знакам спякоты, у тым свеце чагосьці цяжкага, і знайсці палёгку. І таксама у жыцці маёй веры, вось таго Божага валадарства, якое я дазваляю, каб узрастала, якое я вижу, вось гэта бачу, гэта маленькія такія крокі гэтай перамены, і за што ўжо Богу дзякую, так naprawdę, бо перакананы, што і вера моцна ў тое, што Бог сапраўды дзейнічае. И немало во мне сомневал, и это деяние, в конце концов, вельми конкретно проявляется. Когда молимся, как наше сердце дозволили Богу денежить, мы, правда, дозволили Богу засеять
гэтай з'єднаної ласки. Бо без гэтага, без гэтага дазволу внутреннего, згоды, как Бог дзейнічаў, как Ён праяўляў свою моц, найперш закрывае Богу эту магчымасць. І кожна Евхарыстыя дазваляе нам гэта чыніць, гэта такі акт прыняцця Бога в годным слове, якое мы чуем, але таксама удары зноў жа святой камуні. Гэта ежа спажытку на гэту дарогу святасці, дарогу будавання Божага валадарства ў маім жыцці, але таксама ў тым асяроддзі, дзе мы жывем. А в гэта сёння молімся взаемна адзін да другога. Чтобы мы умели заўважыць, пабачыць гэту Божую ласку, умели задзякаваць Богу, але таксама былі адкрытыя на тыя Божыя прапановы, якія Ён нястомна нас кіруе. Амен. Вызнай нашу веру, веру адзінага Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего бачного и небачного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца нароженного, пред всеми веками, Бога от Бога, Святого от Светла, Бога соправдного от Бога соправдного, нароженного, а не створенного, одиносутного Отцу, ради Бога все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понском Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придет в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Верую Духа Святого, Пана и Животворцу, яки Зайца и Сына походить, и якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, яки промовлял праз пророков, веру в один и святый католический и апостольский костел, вызнаю один и крест для отпущения грехов, и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Амин. Сын Божий Иисус Христос перемог зло, коли доброхотно принял терпение на крыжи. Мы так само користаемся кленом Христовой перемоги и ласками Его воскресения. Раз Его заступництво вознесем супольные молитвы до нашего Отца у небе. Молимся за всю супольність Костела, каб яна няспынна ўзрастала ў адзінстве веры і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за хрысціянаў, каб яны былі мужнымі вызнаўцамі веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за вязняў, каб, атрымаўшы свабоду, яны маглі распачаць годнае жыццё і мець належную падтрымку з боку грамадства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто вымушаны працаваць у нядзелю, каб яны выконвалі сваю працу у духу пакорнага служэння грамадству. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто церпіць з-за граху, каб яны паверылі, што міласэрны Христос з любоўю чакае іх у сакраменце пакаяння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших близких померлых, Божьей милосердности. Получаем святую память Альфреду, 30-й день после смерти. Вечный отпочинок дай им, Пане. А светло вечное нехай им светит. Нехай отпочивают с упокои вечным. Амин. Боже, Ты так полюбил свет, что послал своего Сына, как Он избавил нас. Выслухай покорные молитвы Твоего народу и одари всех людей Твоим щедрым и лаской. Праз Христа, Пана нашего. Спев номер 108.
Молитесь все, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже наш Отче, Ты умацовываешь нас хлебом и вином, и у их даешь нам сакрамент, что нас обновляет. Учини, как мы завсёды черпали из Его силу для души и тела, раз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, Святы Ойчу, Всемагутны, Вечны Божа, праз Христа, Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём. Сваёю мукаю знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, досадно нам решения, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, досадно нам решения. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне. Попра Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, дійсною мocою Духа Святого Ты все оживляєш і освячаєш, і неспинно збираєш народ свій, каб от усходу сонця і до заходу складав імені Твоєму чисту, як віру. Тому у єдності з усім Костьолом, у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти мocою Духа Твоего гэтыя дары, які мы принесли Тебе на ахвяру, каб стали сіяны тіла і кров'ю Сина Твоего, нашего Пана Єсуса Христа, який нам наказав здійсняти гэтую таємницю. Бо Ён у тую ноч, коли був видадений, узяв хліб і подяку Тебе складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynom po wieczery wziął kielich i podzięku Tobie składaючи, błogosławił i podał swoim uczniom, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць кіліх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Panie, wspominając zbawczую muku Twojego Syna, a tak samo cudowne uwoskreślenie niewolszości. I czekaючи Його другого прийстя, з подякою складаємо Тобі эту живу і святу як віру. Узглянь, просим на дар Твоего Костела. І прийми Його как віру, якою Ти пожадав бути милостивленим.
Дозволь, как мы узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отримать спадщину с выбранниками Твоими, najpierw z Najświętejszej Panny Bogorodicy Maryi, ze świętym Józefem i Preczystym Abrahamem, ze świętymi apostołami Twoimi sławnymi muczenikami i usimi świętymi, pro zastupnictwo jakich my spodziewają się na Twoją niestąpną dopomogę. Proszę Ciebie, Panie, niechaj ta wiara naszego pojednania przyniesie się światu spokój i zbawienie. Puść łaskawo masować u wiery i lubowi Kościół Twój, jaki pielgrzymuje na ziemi, со слугой Твоим папом нашим Францишком, biskupem naszym Józefem, z усіми biskupami, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьбы этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Ojcze, ласкаво з'єднай з собою усіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер, і усіх, хто у ласці Твоєї душов з этого світу, милостиво прийми в володарство Твоє, де і ми сподіваємося бути. К образом згині, завжди радуватися Твоєї хвалі. Раз Христа Пана нашого, про якого одорває світ усілякими добротами. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тобі, Боже, Отче всемогутний, єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молим Cię, Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył nasz Pan Jezus Chrystus. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od всего злого. Uspokój jedynie naszego, pomoże nam miłosierności Twojej. Aby my byli zawsze wolni od grzechu i zachowani od wszelaka niespokoju. Czekali spełnienie nieszczęśliwej nadziei, przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Прошу, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоей, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить успокоение и едность. И живешь и володаришь на веки вечные. Аминь. Спокой Пана, нехай завжди буде з вами. І з Духом Твоїм. Передайте ближнему знак спокою. Baranek Bóg, boś той, хто бере на себе грехи світу. Щасливі, покликані на вечеру Ягону.
Пане мій, я не вартий, каб ти прийшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Бог есть любовь, и кто живе в любови, той живе в Богу, и Бог у им. Спів номер 24. Yeah.
Спев номер 338. Боже наш Ojcze, święta komunię, jaką my przyjęli, oznacza oddanie wiernych uczenie, uczennika pjana podtrzymywał jedynstwo w Twoim Kościele, przez Chrysta Pana naszego. Просите ласки, щоб послухати душпасторських об'явин на 11 звичайну неділю. Щиро всім вам дякуємо за супольну молитву, за прибирання каплиці, за складення ахвярування і за всілякою оказану допомогу. Так само за ахвярування, складене на будову нашого костюла. Нехай вас добрий Бог узнагородить своїм благословенням і наповняє ваше серце потребними ласками. На этом тижні літургії костюла ми успоминаємо 21 у п'ятницю успомин святого Алозия Гонзаги, законника. Праздник весь месяц червень, что дня 18 године запрошаем на адорацию на Святейшего Сакраменту и червенское набоженство у 18:30 на ушанування на Святейшего Сердца Иисуса. У неделю это набоженство так само 18:30 перед вечеровой святой имшой. Запрошаем записываться на автобусную перегрымку у Буцлав, на урочистость Матери Божией, Буцлавской, яка відбудеться з 5 на 6 липня. Ті, хто йдуть перші, то йдуть, а хто хотів би так само бути на урочистості, то є така можливість долучитися менавіта раз в эту пилигримку автобусную. Традиційно тут з нашої парафії буде організований автобус, тому всіх зацікавлених запрошуємо за Христою. Кожного второго каплиці відбувається набоженство про заступництво святого Антонія Падуанського. Інтенцію на спадкову святу імшу можна записувати у швидку.
А кожну середу запрошаю на молитву до святого Юзефа, особливо за наших ахвярадавців, доброчинців. Працівників служби охорони здоров'я віншує з професійним святом і запрошує на святу Ємшу катедру у авторах 18 червня на 18:30. Ну, усім юбілятам, іменинникам на тигоді чартидні складаю найліпших пожадань, Божого благословення, здоров'я, супокою в ваших серцях і ваших сім'ях, а так само шматликих Божих ласкав, опіки Маті Божої. На сьогоднішню неділю прийміть дар Божого благословення. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w spokoju Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Święty Archanioł Michale, Wierzy nas u zmagani, будь нам обороною, супроть спокусу и пастырь злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які на згубу душ снують по світі. Амінь. Najświętейшее серце Єзуса, Змилуйся над нами, беззарадное серце Марії, будь нашим порятунком, Święty Archanioł Michale, молися за нас. Спів номер 84.